Hollywood Animal ахоплівае значную частку 20-го стагоддзя і ўзнаўляе шмат якія характэрныя для таго часу асаблівасці кінаіндустрыі і грамадства ўвогуле. У тым ліку праяўленне дыскрымінацыі, нецярпімасці і розных формаў гвалту. Мы лічым, што ігнараваць гэтыя аспекты, які б жахлівымі і несправядлівымі яны не былі, азначала прабіць выгляд, што іх ніколі не было. Вітанкі! Гэта Кацярына, і ў нас з вамі нарэшце дэмка галівудская жывёла ці галівудскі звер. Тут... Ой... Яна так спявае прыгожа. Пропусціць проста ўсё інтра, абы паслухаць, як яна спявае. Я спадзяюся, што распрацоўшчыкі скажуць, хто гэта спявае, бо мне вельмі падабаецца. Я запускала гульню тэстава паглядзець, якое там на што, і вось проста сядзела і слухала, як спявае гэтая спявачка. Вось. Дарэчы, што цікава, гульня ў мяне адразу пайшла на украінскай мове, таму што ў мяне з тым стаіць на украінскай мове, вядома. І бачыце, гульня аўтаматычна успрыняла гэта, зрабіла. Але так, тут ёсць беларуская мова, так што мы ха-ха-ха-ха будзем ва ўсю тут гуляць, і я спадзяюся, все будзе добра. Я тут наладзіла, тут налад не шмат, калі што, і спадзяюся, будзе добра, там, калі што, да, падчас гульні ўжо штосьці зменім. І так, я спецыяльна асабліва нічога не гугліла пра гэту гульню. Калі выйшла першая версія дэмкі даўным-даўно, я ведаю, Багемка гуляла, але я не глядзела. Вось. Таму што, мяне зацікавіў сам прэміс, і зноў жа, што это беларускі распрацоўшчык па-беларуску, і я такая, смачна, трэба прыхаваць. Вось. Таму я вельмі агульна ведаю, пра што гэтая гульня, што тут і як тут. Так што, калі што раптам, не здзіўляйцеся. Новы 1929 год. Хедонізм 20-х саступае месца вялікай дэпрэсіі. З Новым годам, як і ў нас, да. Кантраст паміж тым, што на самой справе і што ў кіно. Разам з эпохай гукавых фільмаў настае залаты век Галівуда, і жыццё саступае месца кіно. Некіні тут невесёлыя сядзяць. Кінакампаніі зацята змагаюцца за рынак і ўплыў, і ў гэтым змаганні моцныя пажыраюць слабых. Гэта тыпу адлюстраванне гэтых выразу. Вы купляеце збанкрутавалую студыю, каб пабудаваць на яе руінах уласны бізнес. Які прагарыць праз дзень, таму што я ўладарніца! Бізнес-адукацыю ў беларускіх школах ніколі не было і не будзе. Так, зубр, дарэчы, герб нашай вобласці, да? Самае цікава, герб горадні, горадня, буду афірмацыі вам тут у голову, гэта алень, боже, які ж ён там? Не агусцінскі, я не памятаю, як правільна называецца гэта алень. Вось, але калі казаць пра саму вобласць, то ў нас герб гэта зубр. Вось такой. У нас ёсць зубр, у нас ёсць слон, у нас ёсць гарыла. Хтосьці незразумелы, бо гэта можа быць і шашок, і хтосьці яшчэ. Гэта гіена, падаецца. Спадар сава! Янотик, носорог, змея, лев, вось гриф, зебра, лама, медведь, олень.
Вовк ці лисичка, козёл, пава. Тут просто свиня ці кабан, трусик. Вось вовк, то бок то была лисичка, а можа шакал. Это выдрачка. Супер. Так, ну я, вядома, беру... Я беру, вядома, оленя, потому что, ну, Так, ага. А як мы назовем? А я не подумала. Так. Як тебя назвать-то? Пу-пу-пу. Назову. Коктильная ягодка. Ось. Тут, калі што, гульня слов, але... Гэта стары жарт, і ён не смешны і ўвогуле, але я яго люблю. Хай будзе так. Я не натиснула? Угу. Так, імёны дырэктараў. Кіно робяць не толькі акторы і рэжысёры. На вашай кіностудыі таксама працуюць людзі, якія незаўважна круцяць бюракратычныя шасцярэнькі. Як іх завуць? Вось, што трэба, можа, напісаць неяк распрацоўшчыкам, паспрабаць куды. Гэта магчымасць рабіць шрыфты. Зноў жа, людзі ёсць са розным зрокам. Ёсць у кого добры, ёсць людзі, якія маюць праблемы, то бок у іх нейкая ступень зроку згублена. Дарэчы, вось трэба паправіць свой тэрміналагічны вокабуляр, потому што я ведаю, як гэта будзе правільна па-руску, але, на жаль, я не зусім ведаю, як гэта будзе па-беларуску. Таму што, калі мы кажам пра зрок, правільная тэрміналогія, нельга казаць, дарэчы, слепыя. Так, мы не кажам так. Мы кажам незрячыя. Так, тых, хто не можа бачыць. Магчыма, па-беларуску няма адным словам, але вось нейкую такую карэктную фармуліроўку можна выкарыстоўваць. Так, і тыя, хто мае нейкі адсотак згубленыя зроку у нас ёсць. Слабавідзящыя яны называюцца, слабабачушыя, неяк так магчыма. І вось гэта будзе правільнай карэктыроўкай, і на самой справе такіх людзей дастаткова шмат, таму што зрок, маленькі такой вам экскурс біялогіі, зрок у большасці сваіх выпадкаў гэта ад вашых бацькоў, там, дзядоў і так далей. То бок ён ідзе вам у спадчыну, вы нашчадкі тых праблем з вачамі, якія былі ў вашых бацькоў. Калі я не памыляюся, ад 85% і нават болей. То есть, конечно, мамка з таткай могуць вам крычаць: «Ой, не чытаю цемры, схопіш зрок». Але на самой справе большая колькасць на год дрэннага зроку это тое, што вы атрымалі ад сваіх бацькоў. Так, зрок тэхнічна можна сапсаваць, але не зусім так працуе, як там нам пагражаюць заўсёды ў дзяцінстве і так далей. Так вось, і такіх людзей шмат, і было бы вельмі класна, каб можна было гэты павялічыць. І дык вось трэба зменьваць магчымасць для іх зменьваць шрыфт. Акрамя гэтага ёсць такія, як я, дыслектыкі, напрыклад, для якіх таксама, калі не спецыяльны шрыфт, то ну хаця б, каб была магчымасць літаркі павялічыць, бо прынамсі вялікія літары мы хоць неяк мы зможам разабраць. Вось, таму гэта было бы вельмі класна. Так, гэта ўсе мае дырэктары. Так, у нас юрыдычны аддзел, сувязі з грамадкасцю і фінансавы. Фінансавы самы хітра выглядае. Так, як мы цябе назовём? Боже, я самы жахлівы чалавек для неймінгу, у мяне літаральна ніякай фантазіі няма. Ці я нейкія гэгі каламбуры выдумляю, якія нікому не зразумелы і не смешны. Тым больш я не той, как па ўсім знакамітым персонам, якіх можна было б там назваць. Таму добра, хай будзе. Так, ты юрыст. Я зраблю па жывёлам. Так.
А тебе як ми назовем? Так. А, я тут не маю регістра. Тэхнічна шашок можа быць і зверам. Калі хтосьці не ведае, тхор, ён у некаторых вобласцях называецца тхор. Гэтай тэхнічна яго падаецца афіцыйная назва, але дыялектычна ён можа называцца шашок. І вось так, не проста так, таму што ёсць такі міталагічны персанаж у беларускай, боже, як музыка грае у фальклоры, у беларускім фальклоры шашок. І якраз такі там свае ёсць паралелі. Крацей, калі вам будзе цікава, я неяк могу распісці. Ну і ввогуле, мой дзед, ён якраз такі мяне пра шашкоў навучыў, ён распавядаў трошкі пра сваё дзяцінства. На жаль, мы з ім не вельмі шмат часу правялі разам, але вось некія такія штукі я распавядаў, і таму я вось ведаю з малога, хто такі шашок. Я яшчэ беларускай мовы не ведала, а ўжо шашка ведала. І я нават ведаю, што ёсць на Беларусфільме здымаўся такі фільм «Шашок», вось якраз такі, што дзяўчынка сустракае гэту такую гэтага нячысціка. Вось, і там пра іх прыгоды. Але я памятаю яго візуальна, не выпадкова па тэлевізору пабачыла, але я ніколі яго цалкам не глядзела, таму я не зусім ведаю, што там і як там. Вось. Але было бы цікава. Ну, дзед мне мала нейкай спадчыны пакінуў, але ён пакінуў мне... Выбачайце за офтоп, у меня сёння, ведаеце, галава баліць, усім метазалежным спачуваю. Вось. Дзед мне распавёў пра такую дурацкую гульню. Я вось гэтай бясконцы гульні вельмі люблю. Мы з табой шлі, тулуп знайшлі. Так давай дзеліць тулуп. Які тулуп? Мы з табой шлі, тулуп знайшлі. Так давай дзеліць тулуп. Ды які тулуп? Мы з табой шлі. Ну і карацей, таму хто зможа больш пратрымацца. Яна вельмі... Калісьці мне распавядалі пра нейкую іншую версію такой ж гульні, але вось я ўжо не памятаю, на жаль. Старая, што паробіш. Так, першы фільм. Разам са студыйнай маёмасцю вам дасталіся матэрыялы незакончанага фільма. Яго знялі, але не паспелі зманціраваць. Вам трэба завяршыць працу над карцінай. Што гэта за фільм? Вот, дарэчы, мне цікава, зманціраваць ці змантаваць. Я тут, канешне, на экспертнасць не прэдэнтую зусім, але я бы сказала змантаваць. Але... Так, у нас ёсць вэстэрн, экшн 50, прыгоды 50. Баланс, я хочу сказаць. Дзікі захад. У нас есть сляпое каханне. Меладрамы 70, 30 камедій, сучасная амерыканскае мястэчка. І у нас дастаўчык смерці, дэтэктыў 60, трылер 40, сучасны амерыканскі горад. Ну, мне падаецца, у тыя часы гэтыя якраз такі штукі былі вельмі папулёвыя, але я бяру самы драматычны варыянт. О, прыгожа. Тэмы і падзеі. А што тут трэба рабіць? Так, адным пахмурным ранкам 7 зняволеных з Квентин Баунці аглушылі варту, пракраліся на склад і ўцеклі з турмы. Я павінна абраць нешта? Большасць уцекачоў сядзелі за крадзеж і махлярства, але адзін са злачынцаў быў сапраўдна небяспечны. Я павінна штосьці абраць? Кудысьці сюды? Клавішамі? Я падключыла клавіатуру, але не ведаю. Далей. Ага, гэта сюды ідзе. Добра. Які ў нас антаганіст? Серыйны забойца! Выглядае як Гары Олдман, дарэчы.
Так, серыйны забойца у нас тут ёсць. А гэта тыпу тэгі, якія ёсць у нашых фільмах, так? Так. Звалі гэтага зняволена Некроў. Некроў, а крывя. Але газетчыкі назвалі яго кур'ерам. Ён прывозіў кветкі маладым жанчынам, а потым забіваў іх. Пасля 5 забойстваў паліцэйскія пашчасціла схапіць кур'ера, але ім так і не ўдалося вызнаць ягоныя матывы. Першай ахвярай маньяка была ягоная нявеста, але выбар астатніх дзяўчын здаваўся выпадковым. Дарэчы, дзяўчын ці дзяўчын? Падаецца, тут я павінна быць, але не факт. Не глядзіце, я просто буду лямантаваць. Наступным днём пасля ўцёкаў кур'ер узяўся за старое. Прыкінуўся пасыльным, даставіў кветкі маладой Рыці Пітерсон і зарэзаў яе. Біл Зэман, жаніх Рыты, вярнуўся ўвечары з працы, знайшоў каханую мёртвай і па ўсім раёне рэхам разнёсся ягоны адчаяны лямант. Тут просто і тут Пітерсон, і тут і Пітерсон прозвішча. Ну ладно. Антаганіст. Протаганіст. Які ж у нас будзе протаганіст? Детектыў. Джо Дюваль. Француз? У ролі Гаррі Бэрроуз. Біл быў невысокай думкі аб мясцовай паліцыі, таму наняў прыватнага сышчыка. Гаррі Бэрроуза. Гаррі быў зусім малады, але кемлівасць і дапытлівы. Вымячайце, я нават у акулярах дрэнна бачу. Дапытлівы розум дапамаглі яму раскрыць ужо дзесяткі складаных спраў і заслужыць рэпутацыю генія. Мы ж з Рытай толькі нядаўна заручыліся. Збянтэжана мармытаў Біл Зэман, пакуль Гарры вывучаў месца злачынства. Паліцыя ўжо ўнесла цела, але на падлозе гасцёўні яшчэ ляжаў букет руж, дастаўленых кур'ерам. Рэальна, як драматычна я ўзяла. Так, другі план. Дружбак. Так. Дружбак, у яго ёсць сябровка. Я спадзяюся, там не будзе паміж імі романтыкі, але па класіцы нешта павінна быць. Які у них падобнае ўсё прозвішча? Кэці. О, бачыце? Любіць тут нас. Так, Гарры агледзеў дом і пагаварыў з суседзямі, але зачапіцца не было за што, таму ён надумаў звярнуцца да Кэці Уотс, журналісткі, якая асвятляла забойствы кур'ера. Кэці прыйшла на сустрэчу з Гарры з поўным партфелем матэрыялаў і адразу перайшла да справы. Яшчэ пасля тых старых забойстваў я пагаварыла з сябрамі Кроў і высветліла, што некалі ён неафіцыйна купіў танную старую хаціну непадалёк ад паўночнага выезду з горада. Я расказвала паліцыі пра тое месца, калі яны схапілі Кроў 2 гады таму, але яны толькі адмахнуліся. Маўляў, справа ўжо раскрыта. Тэмы і падзеі. Пошук забойцы. Ну, гэта я згодна. Так. Гарры і Кэці адразу ж выправіліся ў дарогу і без праблем знайшлі патрэбны дамок. Гэта была лядашчая хатка, яўна непрыдатная для жыцця. Тым не менш, героі заўважылі ляганка нейкага мужчыну, які замыкаў дзверы на замок. Калі машына пад'ехала да хаткі, незнаёмец кінуўся на ўцёкі ў бок лесу. Гарры схапіўся за пісталет і выскачыў з машыны, але мужчыны прастыў і след. Мы спудзілі яго, але давай хоць паглядзім, што ўнутры. З такімі словамі Гарры выбіў дзверы. У хацінцы было бадай пуста, і толькі разны куфэрак прыцягнуў увагу Гарры і Кэці. Унутры былі 6 прасцёнкаў з брыльянтамі, як быццам трафеі. Цяпер я хачу гэты фільм паглядзець.
Рыта Пітерсон нядаўна заручылася. Кур'ер быў заручаны са сваёй першай ахвярай. «Што наконт астатніх дзяўчат?» – спытаў Гары. Кэці прагартала дакументы са свайго парфеля. «І праўда, усе ахвяры рыхтаваліся неўзабаве выйсці замуж». Гары і Кэці перабралі газеты за апошнія дні ў пошуках аб'яў пра заручыны. Знайшлі дзве пары. Ужо знаёмыя намі Рыта і Біл, а яшчэ нейкая Сэнді Вік і ейны жаніх Том. Гары і Кэці наведалі Сэнді, якая з ахвотай расказала пра ўчорашняе. «Так, прыходзіў нейкі пасыльны, прыносіў букет руж, без паштоўкі, без запіскі, проста букет. Я падумала, што гэта нейкая памылка і не стала браць кветкі. Пасыльны папрасіў прабачэння і пайшоў». І тут у Гары нарадзіўся план. Яны з Кэці прыкінуліся за заручанай парай, налілі фотографа і паклапаціліся, каб аб'ектыў трапіў арандаваны Гары дом з жоўтай цэглы, адзіны ў гэтым раёне. Яны падалі ў газету аб'яву пра заручыны, даплацілі $10, каб зацемку з фатаграфіяй размясцілі ўжо ў ранішняму выпуску. А поўдні наступнага дня нехта пастукаў у дзверы. Кэці адчыніла, і на ганку стаяў Нікроў, кур'ер, з букетам руж. «Гэта вам ад таемнага паклонніка, прыхільніка». Быццам бы узрадавшыся, Кэці ўзяла букет і пабегла ставіць яго ў вазу, пакінуўшы дзверы адчыненымі. Кур'ер увайшоў у дом, выняў нож, замахнуўся. І тут да ягонай скроні прыставілі пісталет. Гэта быў Гары. Фінал. Антаганіста караюць. Окей. Я не совсем разумею, что тут такое. Яны цэлуюцца? Хто тут? Што, вось так караюць? Слухайте, я ў дзяцінстве паглядзела фільм «Зялёная міля», я на гэта глядзець не магу цяпер. Кур'ер быў у шаленстве. Вы не зразумееце, 2 гады таму мы планавалі пабрацца шлюбам з маёй дарагой Рэйчэл. Як раптам яна стала атрымліваць ананімныя букеты. Я казаў не прымаць іх, а яна толькі смяялася і брала кветкі, колькі бы іх не прыносілі. Ужо праз тыдзень я застукаў яе ў машыне з нейкім фацэтам. Усе дзеўкі аднолькавыя. Спярша гавораць, што гэта ўсё толькі кветкі, а потым разбіраюць табе сэрца. Усе яны заслугоўваюць пакарання. Бо ж кур'ер не даставіў ніводнага букета. Гэтым разам яго прыгаварылі да электрычнага крэсла. Гары дадаў яшчэ адну раскрытую справу ў свой паслужны спіс. А Кэці напісала пра кур'ера кнігу, назваўшы яе «Дастаўшчык смерці». Так, карацей, і вось што гэта нам дае? Так, 7,9. Гэта ацэнка камерцыйнай прывабнасці. Чым яна вышэйшая, тым прасцей фільму дасягнуць поспеху ў масавага глядача. Папкорн, окей. Гэта масавы глядач, гэта, я так разумею, будзе ў нас кінакрытыкі. Гэта ацэнка мастацкай прывабнасці. Чым яна вышэйшая, тым прасцей фільму атрымаць прызнанне дасведчанай аўдыторыі. В прынцыпе, у нас даволі, добра, якраз такі. Так, у нас нейкі ёсць Морас Фокс, 39 гадоў. Любімы жанр дэтэктыў. Клёва. Нелюбімых жанраў у яго няма. Так, камерцыйныя мастацкай прывабнасці могуць мяняцца пасля кожнага этапу працы над карцінай. Такія ацэнкі фільм «Дастаўшчык смерці» атрымлівае пасля завяршэння працы над сцэнарам. Сцэнарыст Морас Фокс горача любіць пісаць дэтэктывы. Дзякуючы досведу і натхненню аўтара расследаванне атрымалася інтрыгавальным і непрадказальным. Кампаненты гісторыі не супярэчы адзін аднаму і ўтвараюць складанае апавяданне. Морас, слухай, ты сімпатычна выглядаеш, малайчынка. Ты, як і я, любіш дэтэктывы. Паважаю.
То бок і сценарист не зразум? Прызнаны талент. Актор з вялікай літары, які усім прызнаны талент. Ага. Афелі, ты памёр. Ну і дурань. Так, у гэтага больш попадаць. О, Бесі Петерсон, яна падабаецца. І аўдыторыі і так, сяк. Окей. Пасля этапу прадакшну ацэнкі сталі яшчэ вышэйшымі. Знакамітыя акторы ў галоўных ролях зрабілі вялікі ўнёсак у рост камерцыйнай мастацкай прывабнасці. Але на ацэнкі паўплывала іншы фактар, у тым ліку якаснай дэкарацыі, сучаснае абсталяванне. Ага, окей. А чаму? Так, у нас але ўпалі да 7,5, але мастацкі бок у нас падвысіўся. Ну, а у нас, можліва, прапала праз вось гэтага дудзіка. Тебе не падабаецца студыя? Ой, ідзі ты. Так, за 82 дня. Пасля этапу прадакшну камерцыйная прывабнасць фільмаў упала. Гэта здарылася з таго, што галоўны актор сур'ёзна захварэн. Ён мог біцца і выглядаў занадта худым. О, Джо, выбачай. Але мастацкая прывабнасць вырасла. Джо Дюваль стараўся кампенсаваць недахоп фізічнай формы тонкай акторскай работай. Праблемы на вытворчасці адбіліся на тэрмінах. Час здымак павялічыўся. На жаль, пасля завяршэння працы над карцінай актор сканаў. Ну, сканаў, можа, прасцей папёр быў напісаць, там неяк сумненька. Слухайце, ну, прыгожа атрымалася. Тыпу, спачуваю Джо усім гэтым самым, але... Ах, это кто за шарики? Ну, ладно. Ну, слухайте, нам дали грошики. Столькі грошай студыя патраціла на карціну. А, это мы просрали. Это не канчатковы бюджэт, бо праца на фільме яшчэ не завершылася. Аўдыторыя. Так стваральнікі фільма «Дастаўчык смерці» ахарактарызавалі сваю патэнцыйную аўдыторыю. Калі вы пачнеце здымаць уласныя карціны, вам давядзецца вызначыць аўдыторыю самастойна. «Дастаўчык смерці» – гэта тонкі псіхалагічны трылер, змрочная атмасфера і запамінальныя дыялогі. Фільм зацікавіць аўдыторыю, якая аддае перавагу сур'ёзнай інтанацыі апавядання і заблытанаму сюжэту дарослых мужчын і жанчын. Зразумела. Гэта мы. Блин, чаму нельзя зазуміць? Я ні халеры не бачу. Так, пора адправіць зняты матэрыял у постпрадакшн, каб завяршыць працу. Націсніце на карту сюды. Окей. Слухайце, такі лёгкі джаз у нас тут. Так, выбераце працаўнікоў, якія зоймуцца монтажом і напісаннем музыкі. Цяпер на студыі працуюць не самыя кваліфікацыйныя кадры, а з часам іх навыкі вырастуць. Окей. Пашоў у сраку. Выбачайце, да алкаголікаў у меня дрэннае стаўленне. У Луіса, канешне. А што тебе? Да пашоў у сраку. Мне ўсё роўна, моя студыя, як хачу, так і вырачу. Мы абакроцімся? Так, але мы будзем нармальнымі людзьмі, якія могуць сабой ганарыцца. Ой, божачкі, жах які. Цяпер неабходна вырашыць, хто зоймецца праяўленнем стужкі, запісам музыкі і гукавымі эфектамі. Кампаніі-парадчыкі заўсёды гатовы гэтым дапамагчы. Окей, праяўка плёнкі. Якасць нізкая. Але і кошт... Давайте сярэднюю возьмем. Запіс музыкі. Ну, вытрацім грошы. Тут, дарэчы, это 12 тысяч, 12 доляраў. Наверное, 12 тысяч. Колькі мы вытрацім? Ну, што рабіць?
Я хочу, каб гэты фільм, ну, быў нармалёвы, на ўсе бабкі. У меня іх, правда, няма, але... Так, вы спланавалі постпрадакшн, але без начальніка аддзела вы не можете запусціць працэс. А што з ім рабіць? Дзе его взять? Каб наймаць новых працаўнікоў, спярша прызначце дырэктара па персаналу. Так. Дадаць. Ну, давайте. А можно ему імя змяніць? Нет? Нет? Наймейце кіраўнікоў, якіх не хапае. Наймейце кіраўніка ў аддзел постпрадакшну, у аддзел пракату і ў аддзел інфраструктуры. А у меня здесь яшчэ яны ёсць? Так, давайте. А дзе? А хто? А дзе? А, я зразумела, гэта вось. Я сляпаватая. Гэта у нас інфраструктура і абслугоўванне. Окей. Стаўленне да студыі. Настрою яго. Па настрою вось гэта прикольна. Але вось гэта ставіцца да студыі лепей. Але настрою год такі сабе. Ну, я не ведаю, я возьму пакуль што просто базовые варианты. Так, мы не будем тут размусольваць. Тут пакуль, ну, зразумела, пакуль я нічога не могу зрабіць, трэба наняць. Спачатку людзей, ну і бой, правда, як яно ўсё будзе працаваць. Ты, пупсік, выглядаеш прикольным. Але, боже, колькі у нас тут мужчын. Я разумею, што у той час, наверное, так і было, толькі адныя мужчыны на ўсіх кіраўнічых пасадах. Але бляха. Сумна. Сумна. Так. Ну і тут у нас засталося. Постпрадакшн. Стаўленне да студыі. І, ну, настрой не такі себе. Але ў адрозненне ад гэтых... Хай яго. Так, усіх узялі. Слухайте, не ведаю, але мне пакуль очень падабаецца. Постпрадакшн пачаўся. Тут вы можете пабачыць, на якім этапе знаходзіцца праект і якой хуткасцю ён ідзе. 37 днён. А, ДС, доставших смерти. Во, композитор. Окей. Няма фільма ў пракаце. Пабудуецца сцэнарны аддзел. Ох, реально. Пора пачынаць працу над новым праектам. Для пачатку пабудуйце аддзел, які будзе адказваць сцэнарый. О, клёва. Сцэнар. Колькі. Май, тухна. Гэта, карацей, некая Сімсы кінастудыя, так? А тут нельга, гэта ўсяга адна тэрыторыя. А перасякацца яны неяк могуць. Ну, давайте іх спалучаць. Каб яны разам былі. Падрачкі. Блін, вось гэтае самае клёвае. Прачытала как Вільнюс. Доўга, але у нас будзе, ну, шыкоўна. О, вось нарэшце я магу зуміць. Боже, як гэта саксафон, конечно. Вы можете паскараць або запольваць бег часу. А дзе? У меня тут ёсць гадзіннік? Ну, тыпу, дні. Цудоўна. О, бачыце, тут па... Рэпутацыя 50 у моей студыі. А вось і мои грошкі, у меня 4 мільёна. 14 студзеня, я не бачу.
А, тут от наших конкурентов. Прикольно. Так, налады. Тут у нас что? Будаўніцтва. Ага. А, гэта просто у меня тут такие показники. Окей. Ёпш! Хи-хи, мой олень. Ах, ну ты... Отстань. Зразумело. Наша репутация... Гэта наш фільм, гэта не наш фільм. О, мы можем на конкурентов тут поглядеть. Это цікаво. Это правда цікаво. Так. Я спынюся, калі тут парочку... А? Зависла? Что? А, фу, я на саму. Хвёдор... Я ведала, что ты... Блядовник. Ай. Як тут, бляха, прочитать? Хвёдор, фінансавы дырэктар. Я развёўся 2 гады таму і ўжо амаль што звыкся з адзінотай, пакуль не сустрэў Хільду. Мы ўвесь час праводзім разам, не можам насыціцца адно адным, як гэта бывае ў першы тыдні стасункаў. Але ў нас так уже год. Мы як наркотык адно для аднаго. І, здаецца, няма на што скардзіцца, але калі Хільда прыходзіць да мяне на працу, я зусім не магу засяродзіцца. Так давайте яе не пускаць да яго на працу, я не ведаю. Я поўнасцю ёй захоплены. Учора я ледзь не зрабіў у паперах памылку, якая магла каштаваць студзі процьму грошаў. Я прашу, зрабіце ласку, дапамажыце перамагчы гэтую залежнасць. Я думала, залежнасць яна. Не, ладно. Давайте увядзем пропускны рэжым, каб Хільда не магла б пранікнуць да мяне ў офіс. Так мяне будзе ламаць, як і любога наркамана, нарказалежнага. Але гэта неабходна, пакуль я не зруйнаваў сваю кар'еру і не пашкодам нашаму бізнесу. Ну, слухайте, я згодная. Ну, настрою яго пагорачце. Без праблем мы увядзем пропускны рэжым з любога залежнасцю трэба змагацца. Ты ад розуму адышоў, цешся, пакуль можаш. Ну, выбачай. Стоп. 5 дзён. Пакуль наш шэдэвр не выйдзе. Так. Чапісь. Фу. Гэта вось, тут нам піша, сколькі мы патрацілі за нейкі перыяд, і гэта, ведаеце, калі ты там... у апку сваёй карткі банкаўскай заходзіш, і яна табе паказвае, на што ты вытрачаеш грошы. О! Фільм гатовы. О! Так. Сфіга! А чаму яны ўпалі? Камерцыйныя і мастацкія ацэнкі фільма крыху зніліся. Не расстроіцеся, вы зрабілі ўсё, што маглі. Узровень працаўнікоў і тэхналогія на вашай студыі пакуль што не высокі. Зразумела, то бок гэта у ідэале былі такія адзнакі, але наш фільм прайшоў праз іншыя рукі, і таму ён зразумела. А рукі былі і сракі. Всё. Окей, ну прынамсі, з тых, што там ёсць фільмаў, гэта не самы благі результат, які я бачыла. Так, ну вот это вот, бачыце, у людзей досвед. О, Вотсон. Тады Отсон будзе правільнай. Але гэта я так. Во. Окей. Людзі навучаюцца. Усё цудоўна. Абярыце постер фільма. Дастаўшчык смерці. Дастаўшчык смерці. Возьму сярэдзінку. Так. У кіно ідзе. Так,
На календары рэлізу пазначаны ўсе фільмы, якія будуць паказвацца ў амерыканскіх кінатэатрах не ў далёкай будучыні. Вось. Уцёка са Спрынгфілда, гадзіннік з 3 стрэлкамі без чогосьці там. Во. А папярэднія ўладальнікі студыі ўжо выбралі дату рэліза гэтага фільма. Дата рэліза наступнага фільма вы будзеце выбіраць самастойна. Ага, карацей, трэба абраць так, каб, насколькі я разумею, каб не шмат было канкурэнтаў у гэты час. Так, разам са студыяй вам дасталася ўласная сетка 91 кінатэатра. Пракат фільмаў у сваіх кінатэатрах бясплатны, але для шырокага захопу іх недастаткова. Калі хочаце салідных збораў, вам давядзецца арандаваць чужыя кінатэатры. Окей. Папярэднія ўладальнікі студыі ўжо распланавалі і аплацілі пракат гэтага фільма. За першы тыдзень фільмы пакажуць у 7185 разоў, а з іх 3185 сеансаў адбудуцца ў вашых кінатэатрах, а 4000 сеансаў у чужых. Наступным разам вам прыйдзецца ўсё планаваць і аплачваць пракат самастойна. Зразумела? Сеансы распланаваны на першыя 4 тыдні пракату. Калі яны мінуць, вы зможаце прадоўжыць пракат, калі палічыце, што фільм яшчэ можа прыносіць прыбытак. Ага, гэта калі ў нас будзе суперпаспяховая нейкая стужка, і мы такі тук-тук-тук-тук. Фільма копій пачнуць друкаваць заўтра і закончыць праз 5 тыдняў. Пракат фільма не можа пачацца раней, чым закончыцца іх друк. Окей. Хуткасць і кошт друку залежаць ад парадчыка. Папярэдні ўладальнік студыі ўжо заплацілі за друк гэтага фільма. Ага, а яны якія? Добрыя, недобрыя? Тут не зразумела. Вось, у нас у календарик забілася. Звычайна фільм пачынаюць прасоўваць за некалькі тыдняў да прэм'еры, каб рэклама паспела набраць абароты. Папярэднія ўладальнікі кінастудыі ўжо брала для трэба рэкламнай кампаніі, але ў будучыні вы будзеце, господі, сколькі працы, мне за гэта не плацяць грошы. Так, рэкламная кампанія. Для дарослых, ну вось. Цяпер прасоўваннем вашага фільма зоймецца рэкламнае агенцтва. Вам неабходна толькі выбраць аўдыторыю, на якую рэклама. Так, ну у нас это зразумела якая. Папярэднія ўладальнікі студыі заплацілі агенцтву за прасоўванне 3 фільмаў. У дальнейшым вам прыйдзецца... Так, ну у нас гэта кіно для дарослых. Так. Я ўжо стамілася чытаць. Ваш першы фільм неўзабаве пабачаць гледачы. Поспехаў! Бляха, мне так падабаецца, тут усе і літаркі па-беларуску, ўсё гэта, і шыльды. Круцяк. А вось, дарэчы, мне бы вельмі хацела паглядзець, ці ў нас ёсць нейкі план, спіс задач. Так, ты кіраўнік аддзела пракату. Окей. На мой погляд, «Доставшик смерти» карціна, якой наканавана стаць хітом. Развітальны фільм маладой зоркі. Гісторыя за душу бярэ, але ўсё гэта можа пайсці ў глум, калі не спланаваць рэліз належным чынам. Папярэднія ўладальнікі студыі падышлі да справы адказна, не толькі шчодра распісалі сеансы, але і выбралі удалое акно для пракату. Калі публіка схаладалася, а канкурэнцыі амаль няма. Толькі вось у той самы момант, як студія зачыніла свае дзверы, вылезлі гэтыя рабакі з Margin Picture. Яны вырашылі, што «Доставшик смерти» ніколі не выйдзе, і ўжо не ведаю, за якія там нітачкі гэтыя брудныя нездары пацягнулі. Господи, пакляласка, павялічце шрифт, я правда не магу. У меня вочы будуць балець ужо баляць. Але яны пераканалі ўладальнікаў кінатэатраў аддаць ім нашыя слоты. Якім чынам? Мы ж грошы заплацілі. Алло. Фільм, які Маргінес, вось ён Маргінес, я яго знайшла. Які Маргінес збіраюцца выпускаць замест нашага, яшчэ нават
не мае назвы. Але ж вы ведаеце, якія памыі яны звычайна выліваюць на гледачоў. Напэўна, там будзе нешта накшталт учорашняй пярдзячкі або мокрых падзадкаў. Правда, за намі у нас ёсць дакументы, але судзіцца доўга і бессэнсоўна. Мы прапусцім момант, і ніякай кампенсацыі таго не варта. Таму прапаноўваю здзейнічаць усе нашыя сувязі, увесь наш уплыў і напомніць уладальнікам кінатэатраў, што... Ага, дамоўленасць... Так, мы тут пойдзем па крымінальнаму шляху. Што гэта дасць? Што гэта за значок? Згодна, дамоем зразумець, што дамова ёсць дамова, і вернем нашы сеансы. Не, лепш пазядзем ціха і не будзем лезці. Та пашлі ў сраку, я агрэсіўная. Окей. Спатрабляйце пункты ўплыву, каб прасоўваць свае інтарэсы і... Чаму гэта ілюмінат? І вырашыць праблемы нестандартнымі спосабамі. Ага! То бок быкануць на людзей гэта цяпер нестандартны спосаб. Я зразумела. Так, ну гэта праз прадакшн наш. Тут яшчэ 31 дзень будзе. Так, паглядзім, што ў нас тут ёсць. Мурашы якія. А што вось гэта? Гэта і суседнія, якія могуць быць будынкі. Аварыйнасць будынку, гэта как мы маглі... А што вось гэта? Не ведаю. Выдаткі. Так, электрычнасці многа шосцевая тут. Настрой у тебя такі сабе, але... Камунальны расход, ты нават мне гэта пакаж. Што вы это... Слухайце, што у вас з электрычнасцю? Вы там што, майніце? Майніць там няма чаго. Так, гэта галоўны наш. Добра, тады пакруцім трошки. Нам трэба вось тут якраз таки дачакацца. Так, Джейсі Васкес. У яго настрой не вельмі, але ён добра ставіцца да інфраструктуры і абслугавання. Камусьці на лапу даць, ці што. Будаўніцтва сцэнарнага аддзелу пакуль што ідзе як запланавана, а ёсць невялічкая загвоздка. На задум архітэктара цэнтральным дзяржаўным элементам павінен стаць чарнавалісты клён. Мы разам з падрадчыкам знайшлі патрэбнае дрэва ў запаведніку на мяжы Антарыо і Мінесоты. Дамовіліся пра працу і транспартыроўку, але інспектар, які павінен даць дазвол, надумаў павырабляцца. Маўляў, ён не можа сказаць, колькі зойме афармленне папер. Можа тыдзень, можа месяц, можа 2. А вы не горш за мяне ведаеце, што часам шасцярынкі трэба падмазаць. 200 карань. Та бляха. Усё, вось такая. Ось я такая. Калі пытанне трэба вырашыць хутка і неафіцыйна, ад сродкаў на банкаўскім рахунку мала карысці. У такіх сітуацыях прыдасца гатоўка. Гэта банк, а гэта бок я колькі-то грошай павінна мець на... Так, вы бачыце нас уже ось. Тут у нас здымаюць, а тут будзе паказваць, што там па сцэнарыям у нас. Што у нас яшчэ ёсць? Сцэнарны, кроме сцэнарна. Гэта у нас то, што пабудавана ўжо. Дадатковае нам... Гэта таксама, што пабудавана. Іншае мы пакуль не можам чапаць. Трошкі паскораем. 2 дні засталося, і трошки менш за 2 тыдні ў наш фільм. Ура! Будаўніцтва сцэнарны аддзел у нас ужо пабудаваны. Окей! Каго мусім? Господи, боже мой, якія вы ўсе халепы. Так. Настройце 49, але да студы ты ставішся нейтральна. 3-го ўзроўня.
45 гадоў. Дякую. Угу. Прыемна. Ты гаўно на рыдлёўцы по тваім статам. Вось ты цікавы. Настрой у цябе такі сабе, Лео Брукс. Але стаўленне да суддзяў у цябе нормально. Возьму яго, тут 10-10, хай будзе. Не ідэальна, але чаму не? Выберыце свае любімыя жанры. Стартавая каманда сцэнарыста будзе валодаць імі лепш за ўсё. Што мы возьмем? Я люблю дэтэктыў. Прыгоду. Мы возьмем экшн. Так, гэта сцэнарысты, якія засталіся працаваць на студыі пасля змены. Як іх назваць? Мне падаецца ли кагосьці яны падобныя? Не ведаю. Блин, конечно, самая, наверное, простая думка, які шмат можа хто гуляў, хто дэмку, гэта даваць імёны беларускіх пісьменнікаў і пісьменніц, сцэнарыстаў і так далее. Мы так не будзем рабіць. Мы не такія. Я не такая. Не, я баюся за аўтарскія правы. Тым больш, пакуль я ў Беларусі, яно, ведаеце, такое сабе. Могу сказаць, што я маргінез і як то сябры ў рысачку, неба ў клетачку. Угу. Так, ты у нас, як цябе назовем? Альгерд. Дарэчы, гэта не ў гонар Альгерда, гэта ў гонар Альгерда маленькага. Хто ведае ў твітары, то ведае. Так, Альгерд, якое табе даць прозвішча? Добра. Цікава, тут можна імя па бацьку яшчэ ўпісаць, і ёй нейкі ліміт. Было бы прикольно. Так, Альберт. Мне просто слово гэта падабаецца. Не падумайце, я на Альберта нічого не хочу сказаць. Дарэчы, ён так і можа быць Феліксам. Чаму не? Фелікс Рабкоўскі. Вот ты здагадайся, хто ён. Так, як цябе назовем? Так. Хай ты будеш Микита. Микита. Вальжук. Просто хочу так. Не ведаю. Каб пабачыць працу над новым сцэнарыем, выберыце будынак сцэнарнага аддзела. Да вось гэта. Кіраўнік аддзела. Вось, ідэі. Палезлі ў ідэі. Што у вас ёсць, хлопцы? Ідэі. Экшн, сучасны амерыканскі горад. Паліцэйскія. Камедыя, сучасна амерыканскае мястэчка. Няўклюда. Да у сраку. Прыгоды. Казачнае каралевства. Паліцэйскія. Вось, дарэчы, было цікава, але я паку возьму то, што бліжэй да... Так, хто з іх можа напісаць? У іх ёсць значкі. Гульняман. Ну, канешне, Лудамана ўзяла, дзякуй Богу. Хоча адыграцца, вярнуць усё, што страціў падчас папярэдніх спроб адыграцца, вярнуць усё, што ён страціў падчас папярэдніх... Расіст. Ненавість людзей з неправільным колерам скуры, формай носа або... Ну, слухайце, не дарма, як выявілася. А ты у нас хто? Гультаяваты. То бок ты з іх усіх самы адэкватны. Ну, цудоўна. Ага, у нас экшн. За экшн у нас Додик. Бляха, ну, слухайте. Цудоўна.
А? Пригоди. Ну, я не упевнена. А мне нельзя? Ну, все? А, я не туди тикала? Комедія, а ён по детективу. Не. Хлопцы, думайте яшчэ. Постоянное развитие киностудии – основа вашего посвяу. Тут вы можете выбрать полепшение дела. О, цікаво, що ми можемо Ну що? Мы тут зависнем. Хто б не працаваў у вашым сцэнарным аддзеле, лепш за вас ніхто не ведае, пра што павінна быць фільмы, каб здабыць поспех. Даследуйце гэтае палепшэнне, каб атрымаць магчымасць пісаць гісторыі самастойна. Слухайце. Вось табе філалагічныя светы непрыдатнай. Блин, дарэчы, мне бы вельмі... Я бы хацела відэо-падкаст, але я б хацела са сваімі двумя аднагрупніцамі, з якімі ў нас мы, тыпу, былі нават трошкі сцэнарысткамі. Але я б хацела, каб мы разам з імі вось пра кніжкі размаўлялі, таму што, па-першае, ну, у дзвюх з нас, з трох, гэта частка нашай асветы, мы літаразнаўствы, а у 30 чалавек таксама, то бок базовый курс усіх ведаў па літаратуры яе таксама ёсць, але ў яе не было спецкурсаў. Па-другое, мы вельмі розныя ўсе, у нас рознае пачуццё гумару, стаўленне і разуменне да тых ці іншых кніжак, і мне бы больш хацелася, каб мы з аднаго боку і пра кніжку казалі, але з іншага боку мы вось выказвалі, як на гэту кніжку можна па-рознаму паглядзець, як можна ее па-рознаму спрыняць, пажартаваць, вядома, пра яе, ці што яшчэ. Ну, але зрабіць з аднаго боку, мне бы вельмі хацелася больш прафесійным, тыпу, каб адукацыя нейкая была. Але з іншага боку, мне бы хацелася, каб гэта было вось, ведаеце, сапраўды сяброўская размова, каб вы слухалі, нібы вы вось чацвёрты сядзіце разам з намі, і тут просто так выйшла, што адна з гэтых аднагрупніц якраз такі непадалёку ад мяне цяпер жыве, а вось трэцяй невядома. Ну, нават калі мы ўдзвюх будзем, то гэта было бы прыкольна, але зноў жа, я не ведаю, як яе гэта запрапанаваць, як гэта зладзіць, каб усё гэта было па гуку, потому што відэо мы пакуль не здымем. У нас няма грошай, каб купіць камеры ці яшчэ дзесьці здымаць, але прынамсі аўдыёверсію было бы прыкольна зрабіць. Чыста две сядзяць, просто ў нейкі момант соцсотка будзе кніжка, да я табе кажу, там не так, да я табе кажу, гэта ўсё чухня. За чухню я адказваю. Ладно. Так, некаторыя паляпшэнні займаюць шмат часу. З цягам часу кіраўнікі аддзелу змогуць паскараць працэс. Таму не раскідвайце дасведчанымі працаўнікамі. Па змаўчанні 50 дзён, з паскарэння 50 дзён. Паскорыць за... Давайте 10%, думаю. Не ведаю, гэта шмат? Шмат? 45 дзён, усё. Гэта я пакуль... Усё, я 2% магу. Ось так зрабіць. Окей. Ага, пайшоў. А я магу толькі адно паляпшэнне ўзяць? Вось гэтая штучка прикольная. Вы не можете даследаваць паляпшэнне. Адно толькі за раз. Всё, зразумела. Тады адсюль мы выходзім. Леў, ты там... Я буду казаць, што ён леў. Выбачайце. Ён можа леон, але ў меня ён будзе леў. Пабудуйце аддзел прэ-прадакшну. Ага, рэклама. Пабудуйце аддзел прадакшну. Окей, зразумела. Так, вы пішыце, вы дарабліваеце. А гэта што такое? Аналітычны офіс, офіс прамоцыі. Так, гэта то, што будзе за... Ага. Кінакапіравальныя фабрыкі.
Вы зможете пабудаваць уласную кінакарпальную фабрыку, друк фільмаў на ўласным заводзе зоме 5 тыдняў. Так і так 5 тыдняў. Я голки-палки. Аналітыкі нам бы былі бы прыдатныя. Это я пакуль не магу. 300 дзён. 400 дзён. Не ведаю, чагосьці раблю. Хай будзе. Так, кіналабараторыя. Студія гуказапісу у нас ёсць. Аркестровая зала. Это было прикольно. Кіналабараторыя. Дзіўна неяк. Можа, пакуль не рабіць сёння. У меня уплыву няма. Таму ўсё будзе доўга. Ну, окей. Хай будзе пакуль так. Магчыма, гэта доўга, але прынамсі... Колькі тут усяго трэба. Матухна. Сярэдні ўзровень дабрабыту. Ну, гэта ўсё, што мы можам зрабіць зараз. І 100 дзён усяго. 3 месяцы, фактычна. Што у вас тут? Юрыдычны аддзел, юрыдычная абарона сярэдняга ўзроўню. І вядома, бярэм. Што ж мы? Всё будзем паляпшаць. Ну, давайте. Бярем токі так. Этнічны? Вы зможаце рэгуляваць этычны склад раб... Гэта добра, канешне. Але пакуль выбачайце. Лічыце мяне кім заўгодна, але я вось за такое. Аддзел сувязі з грамадскасцю дае нам 2. Добрачыннасць і... Я такі чалавек. Так, гэта ў нас усё ёсць, а цяпер пабудовамі займацца трэба. Аддзел прэпрадакшану, ну ён у нас дзесьці тут павінен быць. Каб усё было ты вялікі халера! Наколькі ты маршрут? Ну, давай. І аддзел прадпрадакшн. Вось ён у дадатковых. Аддзел тэхналогіі? Што за тэхналогія? Яны ўсе былі побач. Хачу нармальныя будынкі. Оно можа і задорага, але прынамсі у нас тут будзе шосці. Штосьці ты яшчэ мне тут тебе можна было зрабіць. Што ты такое? Аддзел тэхналогіі. Уладайце тэхналогіі стварэння фільмаў. Не ведаю, але давайте возьмем. Шкада грошыкаў. Але прынамсі... О, наш дастаўшчык смерці. Джоді Валь у фільме «Дастаўшчык смерці». Прэм'ера! Дадаць слоган. Ой, голкі-палкі. Дадаць слоган. Які ж то слоган? Я разумею, што он хутчэй за ўсё ніяк не ўплывае на гульню, але бы хацелася б, каб круто гучала. Дастаўшчык смерці. Яны атрымлівалі ружы у апошні раз.
А, шмат кропля не дае зрабіць. Окей. Каціна ягадка. Гэта я. Так. Готова. 5 з плюсам. Кінамарк – гэта ацэнка, якая складаецца з водгукаў гледачоў у дзень прэм'еры. Калі вы лічыце, што вы выпусцілі якасны фільм, але людзі не ацанілі яго, як вам мае быць, вы прывабілі ў кінатэараў не тую аўдыторыю. Ага. Ух ты, нам тут нават і водгукі напісалі. Ну. Дзякуй. Леў, не это... Будь чалавекам, Леў. Ой, это страшныя лічбы будуць зараз. Фу. Ну, да 500-кі уцягнуліся. Ну, гэта так. Тут по нулям. А далей што? А, гэта ён, типу, колькі паказваецца тэлефон. Ну, да. Календар праекту. А вось мы. А гэта што? Хто памёр? Дзень памяти. Окей. Ну, я б, калі шчыра, яго бы яшчэ працягнула. Яго можна неяк працягнуць? Я не магу пакуль працягнуць, таму што ў мяне няма. Вось зборы іншых кінакампаній. Мы нішчукі. Ну, маргінез нішчукі. Ну, гэта зразумела, гэта маргінез. І тут. Угу. Добра. О, мы атрымліваем аўтарытэт. Окей. Ой, мы пакрысе за ўсё атрымалі аўтарытэт. Ці ён неяк падцягваецца? Аддзел прадакшн. Так, выпадкова аўтазахаванне. Такая у меня вроде еще будуется. Хо-хо. А вось он, отдел продакшену. Не. Отдел предпродакшену. Отдел бяспеки и отдел технологий. А я не натисну. Ой, я выбачаюся. Куда б тебе тут уместить, Сонейка моя? О! Ну, вядома, хто. Мы заказываем у адных людзей. Так, у нас гэты самы першы пабудуецца тут. Ну, давайте трошки праскоримся. Что? Мы вышли! Так? Мы вышли у плюс. Мы отбили. Что-то это... Ну, падают гроши, так? На другі месцы. Это добра, это добра, это добра. Так, я забыла, что гэта. А, балы ўплыву, гэта моя рэпутацыя. Ну, рэпутацыя у меня так-сяк. Неяк не адчуваю, што мы грошы атрымліваем. Сцэнарый пішуць. Пішыце. Так, тут яшчэ шмат часу. Грошыкі. Грошыкі. Ура! Ура!
Що, Маргінес, ти думав на нас быкануть? Ти думав забрати мої гети? Ха-ха, ну не вийде. Так, а я продовжити покуль не можу, тому що у мене нема чим продовжати. Як продовжати? Добре, хай працюють. Так, ось гэта хутка у нас аддзел предпрадакшну пабудуецца, гэта добра. Трошки паскорым. Гэта тыдзень. Так, першыя 4 тыдні пракату прайшлі удала. Ясна, што патэнцыял фільма яшчэ не вычарпаўся, ён зарабляе значна больш, чым мы трацім на аренду кінатэатраў. Націсніце паўтарыць, каб працягнуць пракат яшчэ на 4 тыдні на тых самых умовах. А дзе паўтарыць? А вось паўтарыць. Ну тут, канешне, падае, мы ўжо на 3-м месцы, але ўсё роўна. Хай будзе. Хай будзе. Угу. О, Фелікс, здароўка, гультай ты наш. Так. Я у адных людзей крыху грошы. Гольнаман. І быццам бы хлопцы былі... Боже, я не магу, я нават тут не буду чытаць, я ведаю, што ён тут карацей. Я пакажу картам, хто тут... Так, я падразу ўсё вярну, але мне патрэбны нейкі час, каб адыграцца. Вы ж ведаеце, як кажуць, ты можаш быць моцным, але карты заўсёды мацнейшыя. Гэта ўсё пакуль, ну, хто тут галоўны? Карацей кажучы, адпусціце мяне на 2 месяцы. Пішоў у сраку. Так, наём кіраўніка ўдзела пра прадакшану. Да студіі ставіцца дрэнна, але настрой у чалавечка неблагі. Ставіцца добра, настрой сярэдні. Ну, возьмем Оуэна. Давай. О, гэта акторы, які засталіся працаваць на студыі. Як іх назваць? О. Так. Ну, гэтую давайте назовем Надзея. Ой, Надзея. Надзея, якую ж табе фамілію даць? Надзея Чупрык. Чупрык. Так. Ты у нас Магда. Ты 100%. Не, Барбара. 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 Рышкевич. Барбара Рышкевич. А ты у нас хто будешь? Яухім. Так, вымачаць трошки папіць трэба. Яухім. Яухім. Кран. Спадар Джон Вік, що тут робіць? Гэта будзе тупо, але... Дзіця Беларусі назову. Слушайте, а Габрыэль Рудковскі на падходзе. Мы так і пакінем яго. Я забыла, як завуць дзіця Беларусі. Джоджо. Яра-яра. Так, гэта Патісон. Так, ты будешь у нас Миколай святый. Святковский.
Паглядзім, якія вы добрыя акторы яшчэ, і акторкі. Так, гэта рэжысёры. Рэжысёр у нас тут Луіс Мэцью. Так, цябе як мы назовем это? Да вядома як. Лявон. Польскі. Лявон. Белы. А чаму не? Хай будзе. Лявон белы. Зянон чорны. Выбачайце. Я трошки тютю. Я тютю. Гэта тут. Так, ты будзеш... Боже, як правильно пишется? Вінчук. Правильно? Вінчук. Вінчук. Чому я так Ча люблю? Не ведаю. Вінчук. Чакрайський. Чакрайський. Так. Приколдес. Что у нас? Теги якісь ёсць? Колекція тегаў. Давайте глянем. Не виси. Так, у нас есть тег. Каўбой. Працавіты чалавек. Детектыў. Гэта на ўсе... чым больше у нас тегам, тым больше у нас можа быць фільм. Ага, прикольно, зразумела. Патрабуюць увагі 9. Шо 9? Сярэдні, нізкі. Та шо ж ты зробіш? Тут свае працаўнікі гнабяць гэтую студію. О, сцэнарны канструктор. Прайсі да паляпшэнняў. Сиквелы можем. И новые теги. Давайте возьмем... гэта тое, што немагчыма зрабіць. Ну, новыя теги хай будуць. Але потым вось сюды. Ну, ось гэта нам вельмі патрэбна. Можна адмяніць? Адмяніць! Не! Тут сценарный конструктор. Да я шо ж я не побудовала. Офис под подбору акторов, офис по пошуку натуры, мастацкие места. Это классно. Я бы ось тут была. Мы пакуль акторам. Пусть будет так. Хай он займається. А що тут треба? Хто? Хто? Що? Актери. Так, алкоголик. Миколай! Ёлы-палы! Зазнайка. Ну, слухайте, по надее бачно. Угу. Ты иди у сраку. А шо ты? Хто ви такі? Ну, я рада, што яны патрабуюць увагу, але я іх не ведаю. Ты акторка. Чаму актёр? Яна акторка. Ці мы нешта не ведаем. Легендарная Лідія Глоуб амаль зноў у справе. Праўда. Разумею, вы разлічвалі, што я далучуся да здымак новага фільму зараз жа, але моя адаптацыя да гукавага кінематографа займе больш часу, чым я планавала. Разумееце, птушка, што лёт у облаках не можа нырнуць на дно марское без падрыхтовкі. Ну, лагічна. Я займаюся з майстрамі сцэнічнай мовы, расцягваю галасавыя звязкі, п'ю яечныя коктейлі. Так, і поспех уже бачныя. Праўда. Так, або яна піснюнькая. Зрабіце ласку, прашу вас, малю, дайце мне яшчэ 3 месяцы. Да божачкі, бяры, конечно. Ну, тыпу, калі яна сапраўды
кажа нам праўду, тады я не буду на яе, господі, штосьці так. Я цяпер магу гэта пабудаваць. А можна нам нейкую зніжку? Мы вось карыстаемся вашымі паслугамі рэгулярна. Можа гэта... Так, сцэнарыі засталілася трошкі для сцэнара. Бал уплыў. Уплыў! Надея, що з тобой не так? Кажуть, Лідія Глоу незабаве вернецца з пенсіі. Правдзівей кажучы, ні на якую пенсію яна насамрэч не адыходзіла, а проста вырашыла папрацаваць над голасам, каб скрасці ў нас яшчэ болей ролей. Слаўна было б, калі б гэта прагавітая падла усё ж такі пайшла на спачынак. Павінна ж быць у гэтым клятым бізнесе хоць нейкая справядлівасць. Окей, іх разам не ставіць. Я зразумела. Надюха... Окей. Я тебе пачула, але не факт, што я гэта запомню. Так, мы нешта пабудавалі, аддзел прадакшану. Окей. Ну, тут лепшы варыянт толькі вось гэты. Паверыць, давай. Пабудуйце павільён узроўню 1. Адзек. Да падай. О, кніжны склад. Тут я гэта не магу. Што гэта значыць? Чаго? Вы зможаце наймаць у якасці рабочага персаналу людзей, якія жывуць у краіне без адпаведных дакументаў і не аргумент. Ой, не, вы што? Я хто? Вы зможаце кансерваваць будынкі на студіі, каб зменшыць страты. Скрысаны будынкі не будзе выконваць свае функцыі, не патрабуе... Хто нейкая гэта? Я думала, гэта штосьці палепшае тут. Давайте камфорт зробім людзям. Так, тут усё яшчэ. А што мне трэба пабудаваць? Я выбачаюсь. Пабудаваць павільён узроўню 1. А у меня узроўню 2. Окей. Накинем грошиков. 270 днём. Не ведаю. Так, але продаётся... О, вынікі доставших смерти. Ой-ой-ой, не падай, не падай, не падай. Так. Да уже все. Мне падаецца, можна завяршаць. Так. Лепшае месца ў базе. Глядачы ў 12 мільёнаў паглядзелі. Вау! Выдаткі, споры, прыпытак. Правіць у архіў. Я б не хацела ў архіў. Можа, там есть штосьці такое. Ведаю. Няма фільма ў пракаце. Ды я ведаю. Алесь, што гэта за картинка такая, ты мне скажи. Так, юрыдычнае цело. Я корпус архівы дакументаў, што дастаўся нам у спадчыну і знайшоў усё то цікавае. Аказваецца, мінулая студія паабяцавала Джо Дювалю, хай ён спачувае спакойне, 25% заробку фільма «Доставших смерці». Ёлкі-палкі. Здаецца, гэта умова з'явілася ў апошні момант. Яе дадалі дадатковым пагадненнем да асноўнага контракту за некалькі дзён да смерці Дюваля. Нас ніхто нават не папярэдзіў пра гэта. Выглядае, што сям'ю Дювалю пра гэта і сям'я Дюваля аб гэта не падозрае. Ды якая ім розніца? За 5 гадоў кар'еры хлопец зняўся ў 8 хітах. Ягоныя спадчыны хапіла б на некалькі пакаленняў. Калі б той дзяцей умеў,
ясна рэч. А так з багацця дзюваля жывуць ягоныя татка алкаш і 2 цёткі. Не, грошай ім не даво. Сума ад працэнтаў выходзіць нямалая. Ажно 799 тысяч. Ну што, паведамім ягоных сваякоў, каб яны ўжо падбіралі сабе чарговую вілу на ўзбярэжжы. Выбачайце, але... Я такі чалавечак. Ой-ой-ой. Гэта дрэнна, да? Ага. Часам даводзіцца пераступаць мяжу закона і маралі, але лепш трымаць такія рэчы ў сакрэце. Чым сакрэт страшней, тым цяжэй наступствы іх раскрыцця. Людзі яшчэ тэйбл, бо ваш сакрэт можа раскрыцца ў любы момант. Гэтая шкала паказвае імавернасць яго раскрыцця. Вы можаце пачакаць, калі пра сакрэт забудуць, і рызыка знізіцца да нуля, або даручыць гэты ціхунам з аддзела бяспекі. А у нас ёсць аддзел бяспекі? Так, у меня няма аддзела, вось я как раз таки трэба такі аддзел пабудаваць. Я зразумела. А дзе ваш тут аддзел бяспекі? Ага. Отдел бяспекі, падкажыце, каля ласачка. Конструктор, павільён. Гэты павільён. Я ў любое месца магу его шмякнуць. Так, отдел бяспекі. Отдел проката. Где отдел бяспекі? Что гэта? Рисование. Гэта. Ну, купим, фигли. Так где отдел бяспекі? Вы мне скажите, какая ложка? Кто меня забяспечить? Мне хана, я кажу. Готовый сценарий. Ідеї. Вось, можем некоторые выкинуть. Вось готово кидайте. Яна мне не подобаецца. Працавіты чалавек, мястэчка, гістарычнае, прыгоды, рыцар. А хто нас застаўся? Ты дэтэктыў. Не ведаю, пакуль пакінем. Вот, новый сценар, плюс 5. Вынікі сцэнарыя. Без мяне не пачынайце. Ну, такое сабе. Так. Новый ўзровень у пупсіка. Гэта добра. Ты лепей будзеш пісаць. Ну, ты, конечно, сюда наблутал. Ну, давайте. Херовый. Поколь откладем. Так, а где наши сценарии? Нет, тут подается все добро. Я забыла, як глядеть. Ой. Это мой секретик. Вось, Альгедрак, що ти хочеш? Быў аднойчы ў Афрыцы. Не помню, у якой краіне дакладна, ды хіба гэта важна. Вартае жалю відовішча, скажу я вам. Ніводнай прыстойнай рэстаўрацыі, паўсюль смецце і жабракі. Ну, хто б казаў.
Некаторыя навукоўцы лічаць, што афрыканцы жывуць дрэнна, таму што схільныя да бруду, хваробы і злодзя. Блядь, хамуха, ты ж расіст, я забыла. Падаецца, так? Ты же ненавіснік. Расіст, угу. Што ты хочаш? Чуў нават тэорыю, што заняпад пачынаецца пасля таго, як на 5 чалавек адзін... Хачу вас папярэдзіць, вы падышлі небяспечна блізка да гэтай мяжы, а можа нават і перайшлі. Тут нават... ты правда... Пайшоў у сраку. Шукаю новага сцэнарыста, дарэчы. Ёсць хто? Так. А як на сцэнарый паглядзець? Халера, дзе? Я забыла! У меня памяць трэн. Як новы сцэнар пабачыць? Нам патрэбен новы сцэнарыст. Вось. У нас рэпутацыя ўпала. Працуе звольна на студыі «Каціна ягадка», карэспандэнту газеты «Тата». Бог стварыў нас па сваім разуменні. Пайшоў у сраку. Аддзел... Во, аддзел бяспекі пабудаваўся. Дейл, не падвядзі. Дейл, я табе кажу, падвядзеш мяне, і я цябе расстраляю. Уй ты. Окей. Чому не? Где менюсь? Где мое меню? Ух ты, прикольно. Это літое меню. Я могу зрабіць вось так. Можліва. Во, сцэнарыст. Ого, колькі сцэнарыстаў, а тут ёсць? Давайте. Ось яна, дарэчы, цікавая. Гэта ён. Я выбачаюсь. Шчыра выбачаюсь. Слухайце, які мужчынка. Гістарычныя. А ты без тэгаў, ты тыпу ўсё можаш? А што у тебя? Ну, давайте. Возьму додзіка такого, як я. Я хочу ўзяць яго. Трэба вось. А я магу яшчэ ўзяць сцэнарыстаў? Прикольно. О, ціхуны. Пакуль троху візьмемо. Мы яшчэ можам, але вось. Узровень дзіўна тут ставіцца, але хай яго. Так, ну цябе, вядома, прыгажэньку візьмем. Настрой у тебя такі сабе. А хто ты яшчэ? Шчодралюбы, часта не можа кантраляваць свае. Перфекціоніст з такімі рисами. Ну, хай яго. Ну і вядома. Ой, блін, я не... Ты алкоголик. А ты хто? Наркоман. Ну, цудоўна, цудоўна. Зазнайка. А адекватных людей тут нема? Ёсць. Рэй, я возьму тебе. Навучишься. Хай пакрысе, пацісе, але...
Давайте пакуль па 2 хай будзе. Сцэнарыст. Магу яшчэ сцэнарыста ўзяць. Жанчын няма, адні мужчыны. Додзікі. Выбачайце, гэта я да іх, што яны додзікі. Панам разглядзець на пагарды камунікуй з імі з пазіцыі перавагі. Ну, такі сабе ты, Луіс. Да тут і іншый не лепей. Тебе мы браць не будзем. А што тут перачоркнута? Зразумела, гэта нам не падаходзіць. Нам патрэбныя тыя, хто можа вось кудысьці рухацца. Наркоман. Ну, ён такі сабе дэтэктыўшчык. Ультаваты. Але? Хай пакуль будзе. Потым яшчэ можа хто з'явіцца, мы тых возьмем. Так. Ага. Ёпарасота. Ё-моё. Мікіта, у наступны раз давай трохі лепей. Дзе сцэнарый? Як пісаць сцэнары? Так. Рабіць няма чаго. Пачнем з гэтага. І закінем яшчэ, каб новыя пісалі. Фільм будзе дрэнны, але мы паспрабуем. Магчыма, мы выцягнем. Так, гэта месцы, якіх адбываюцца падзеі фільма. У месцах здымак вылучаных залатым колерам персанаж правядуць большую частку. Храментражу таму здымкі там займуць больш часу. У наркарадных месцах здымкі будуць невялікія эпізоды. Вам неабходна вырашыць, для якіх месцаў падыдзе павільён, а з якіх здымаць на натуры. Выберыце ўзровень якасці месцаў здымак. У павільёне якасць уплывае на расстаноўку здымчае абсталяванне, сцэнаграфію і дэкарацыю. У трансляцыі на маляўнічым дэтычым. Ага. Как вы здымаць якімі... Калі вы перадумалі здымаць гэты праект, у блізкіша вы можете скасаваць сцэнар будзе пакладзены на паліцу. Да. Всё, здымаем дрэнны фільм. Гэта нармальна. Гэта база. Ты наркоман? Ты спокойны. Возьму тебе. Берем. Так. Вуліцы горада, інтэр'еры горада, банк. Ага, вось яна. Павільёна. Нас пакуль няма. Так, вуліцы горада. Зразумела. У меня не хапае. Угу. А можна будзе дадаць падчас? Так, форматы, тэхналогія. Ну, все, что есть. Все, что есть. Масоўка. Яно можа і не вартае, але що ж робіш? Процесор, ти у нас то хуляман. Да. Дам. Нема іх укранілих жанрів. Ладно, поглядим, что выйдет. Давай тебе винтюка возьмем. Так, полицейский. А який у нас жанр? А вот, детектив, комедия, триллер, мелодрама. Так, это у нас есть. Невдалые роли.
Так, во. Бадай яго возьмем. Та чапісь ти, а? Забойца. Смотри. Габриэль. Габриэль, я... Ну ладно. М. Давайте його возьмем. Еўхіма. Каб запустить попадение подруховки до здымок, зацвердзіце подписями печатки. О, прикольно. Ну, тип. Почать. А? Не ведаю, чому воно так робить, але хай робить. Так, ось, ідеї. Що у нас є? Історична драма. Угу. Драму. У нас може хтось цю драму написати? Драму ніхто у нас не може написати. Ладно. Історичний давайте возьмем. Історичний у нас є два. Або наш гэты, або наш гэты. Давайте його возьмем. Пяши. Пригоди. У нас хтось пише пригоди? Пишуть пригоди. Микитка, давай. У нас немає драматистів. Это мы выкинем. Подтвердить. Это зусім у нас некі такі. Так. Ага. Будаўніцтва сцэнарнае дело. Кайфы. Типу, мои сценарии тебе. Угу. Назва фильма. Без веры. Так, что у нас будет про безверы? Драму возьмем. Мелодраму возьмем. Давайте 50 на 50. Глядим, что будет. А хай так будет. Хай будет два жанра. Мелодрама и это. Не ведаю. Так. Тихо, я сама усё. Який у нас буде антагоніст? Протагоніст. Антагоніст потом. Безнадійний романтик, детектив, ковбой, няўклюда, поліцейський, працавіты, рыцар. Ну, вядома, безнадійний романтик. О, жанчынка. Антагоніст. Бандит, злочинца, забойца. Злая ведьма? Злой монстр? Проводыр племени? Серийный забойца? Я хочу фильм чисто для женщин стварыць. Ну, ці магу я так? Другі план.
Любовный интерес возьмем. А, другий план может быть... Не. Хай так і ось. Теми подій і фінал. Змагання за лепшую долю. Любовный трикутник. Неузаемная любовь. Покарание сердца. Перестрелка. Помста за близких. Пошук забойцы. Пошук скарбов. Разграбление бан, рыцарский турнир. Утеки з турми. Так, гэта у нас тут будзе. Так. Змагання за лепшую долю. Давайте просто фильм зробим. Финал. Антагонист кается, антагониста забивают, антагониста карают, кахасные застаюцца разом. Протагоніст атрымлівае шанс на дастойнае жыццё, прагантаніст трагічна гіне, протагоніст знаходзіць скарб, протагоніст... Конечно, протагоніст трагічна гіне. У меня нема сценариста! Блин. Я вибачаюсь. Незручно, як ж. Треба брати мелодраматиста і драматиста. Зараз. Тап. Каб хутка перайсці да складаних складай на кнопку. Ага, бачу. О, сценариста. Тут, а по жанру... От чому нема... Ой. Нема жанру. Чому нема по жанру градации? Я бы по жанру взяла. Так, ты не любишь комедию, ты не любишь драму. Ты мелодраму не любишь. Эдвард, ну тебе. Луис, ты кто? Фанабересты. Фанабересты. Тебе возьмем. А драматичних у нас тут нема чаліків, так? Так. Фігліна. Фігліна. Так, ладно. Что у нас тут? Ой. Да я трошки хочу. Так, штосьці ми закончили. Отдел технологій. Добренько. Ну, тут вядомо, бачимо, хто сразу. Одразу. Так, тут у нас что? Якое можем полепшення? Дослідчая група стварэння тэхналогій. Гэта што дае? Вы зможаце знаходзіць уласныя тэхналогіі. Гэта цікава. А гэта вы знаходзіце пабудаваць дадатковы офіс з даследавання распрацовак, каб павялічыць колькасць даследчых груп з адной да. Ну пакуль мы гэта возьмем. Так. Паўсюль падаецца у нас зялёненькая. Працуюць людзі, працуюць. Сценаристы. Без веры. Есть драматисты? Драматистов, бляха, нема. Удаляем. Так, але я могу... Чекайте, кто у нас еще застался? Где мои? Где мои? Давайте детектив напишем. Хай працують челіки. Можна гэта скіпнуть? Тушки на заході. Так, по першую чаргу гэта будзе детектив. Потом мы добавим трошки триллера.
Трошки мелодрами. Так. Ну, відомо город виберемо. Отак. Протагоніст. Ну, вядома, гэта будзе дэтэктыў. Я нам. Антагонізм. Забойца. Злачынец. Хай забойца будзе. Да-да, другі план. Шпак, злый начальник, соперник, наставник. А, у нас же есть мелодрама. Тут так. Тады так зробім. Любовный трикутник. Покаранное сердце. Перестрелка, свист куль. Помста за близких. Помста за близких. І пошук забойці. Максимум тегов. Ось що, зрозуміло. Антагоніст кається, антагоністи карають. Чого? Давайте так. Ну, фактично те ж саме, що у нас було. Але... Хто веде? Так. Вольно ми. А давайте поглядім, як ён напише. Тут, конечно, його любимий жанр, але мені просто цікаво. Що з гэтага атрымаецца? Так, отдел продакшну мы побудовали. Хай так будзе. Так, падаецца, не выйдзе нічога дадаць. Сумненька, але ўжо як ёсць. О, я яшчэ один павільён могу пабудаваць. Давайте. Пабудуем побач. Павільён номер 2. Так. Сярэдні ўзровень добрабыту. Гэта добренько. А тут у меня все заблоковано, да? Долго, але прынамсі. Что это значит? Не ведаю. Что это значит? Ганна Воук. Так. Да. Я не прочитала, я натиснула. Я дурненька. Нельзя говорить с якой-нибудь своих актрис, провести экскурсию до студии. Актриса повинна быть меньше за 30 годов, а ейное ставление до студии вышедшее за 50. Ну, я вот про Надею и подумала. А, что я робить? Кольки я хочу. У меня нема. Дзяўчо, ты, конечно, не слабо хочешь. Гэта будзе неяк рухацца? Ну ладно. Да 100 давайте.
Не ведаю, правильно ці неправильно, хай будзе. Угу. О. Это нас заплакало. Массовка достоек. Так. Ну што, мне падаецца, мы на гэтым будзем сёння скончваць. Ой, ну тыпу мне вельмі падабаецца. Я не ведаю. А, шо? Чаму нізкі? О, так. А? Штосьці тут загадковае пачалося. А я захавалася, я не захоўвалася ўсю гульню. Не. Да. Вось так яно заўсёды і бывае. Ты бы пагуляў, а гульня такая: до відзення. А я магу захавацца? Не. Гульня. Добранька. Будзем пакуль што развітвацца, бо мне гэта яшчэ змантаваць трэба і гэтак далей. Вось. Таму зноў жа, калі вам спадабаецца, што я тут зноў жа, тут больше пака ўводзены, я разбіралася, я так разумею, увесь такі асноўны геймплей дэмкі пачнецца ну як сказаць, у наступнай серыі магчыма, а можліва гэта ўвесь як бы канец дэмкі, я ж не ведаю, наколькі яна працяглая і так далей, але падаецца, тут яшчэ ёсць што неяк пабудоўваць, развіваць і так далей. Таму, хто яго ведае, мажліва, мы яшчэ можам пагуляць. У любым выпадку, калі ласка, напішыце, бо я бачыла пра гэтую дэмку, што былі людзі зацікаўленыя, некаторыя былі вельмі зацікаўленыя. Спадзяюся, вы спадар, можліва, спадарыня інкогніта, і не толькі. Зноў жа, не трэба мне ўвесь час пісаць, я бачу ўсе каментары. Не тое, што я не заўсёды на іх адразу адказваю, гэта не значыць, што я іх не праглядаю. Я праглядаю, проста у меня няма сілка падказаць. Такое бывае або часу. Але я ўсе адразу чытаю, таму пра ўсе вашы заўвагі, прапановы і так далей я адразу ведаю. То бок не пераймайцеся, я вас не ігнарую. Я сачу за патрэбамі аўдыторыі. Вось, хто як не я. Правда. Таму вось, зноў жа, мне, дарэчы, вельмі падабаецца, ну, зноў жа, я ось такія гульні, я ў іх адпачываю. Усялякія там сімулятары, тыпу, у меня есть сімулятар саду, у меня есть сімулятар прыбіральшчыка пасля розных забойств. І у меня есть сімулятар, вось у нас ёсць, да, наш сімулятар крамы. У меня есть сімулятар крамы, але якая спецыялізуецца на карткавых гульнях, так, усякіх калекцыйных. Я вельмі лёгка на іх адпачываю, таму што, ну, мозг там не задзейнічаны, сімсы, гэта таксама такія добрыя таймкілеры, калі ты вось не думаеш пра все гэтыя сур'ёзныя некія падзеі, якія адбываюцца ў гульнях, а можаш так пачыліць, да, пагуляцца. Манаполія, па сутнасці, гэта такая манаполія, але ў больш цікавым сеттынгу. Зноў жа, і тут вельмі прыкольная сістэма. Мне, зноў жа, я не ведаю, як будзе ў поўнай версіі, але мне пакуль што вельмі падабаецца. Я вельмі ганаруся, што гэта беларускі прадукт. Ось, там мои цёмкі-пацёмкі усім распрацоўшчыкам, хто працуе над гэтай гульнёй, яны, вядома, гэта ніколі не пачуюць, але вы пачуеце, прынамсі, вы верыце, што, і будзеце ведаць, што мне падабаецца гэты праект, што я ў яго веру, і зноў жа, па магчымасці я яго прадбаю абавязкова. Я думаю, не ведаю, будзем ли мы гуляць з вами разам, ці я сама неяк, але
Магчыма, мы разам з вами трошки пагуляем, а там паглядзім. Але ў любым выпадку я штосьці буду пра гэта записываць, і зноў жа я не шкадую, што не глядзячы на маю больную галаву, ўсё яшчэ баліць, і жаданне спаць, і што я вось гэтым занялася, што я зараз гэта буду яшчэ мантаваць, просто цукерачка. Я вельмі задаволеная. Ой, я ўжо не ведаю, які падабраць словы, каб сказаць, які гэта цуд. О, блин. Ура, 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 ура. Ой, прыгажасць. Также, як заўсёды, хочу падзякаваць вам за ваши каментары, за вашу актыўнасць, за ваши прагляды, падабайкі. Дарэчы, маленькі эксперымент. Скажыце мне, ну, я не ведаю, гэта на якім у вас тады плане павінен быць інтэрфейс у Ютубе, у меня просто на беларускай. Калі вы маглі заўважыць, калі вы глядзіце штосьці з Ютуба з кампутара, не з тэлефона, калі чалавек відэа кажа там нейкія словы, то пачынаюцца тыя ці іншыя кнопачкі, гузікі загарацца пад відэа. Гэта, вядома, подпісацца, кнопка подпіскі, гэта падабайка, лайк. Вось, калі у вас нешта з гэтага засвяцілася, скажыце мне, калі ласка, на што зрэагавала. Вот мне цікава на лайк, потому што на лайк я бачыла, але я гэта бачыла ў англамоўных. А ў нас я не ведаю как. Падпісацца, падпіска, вось таксама цікава, на што гэта будзе subscribe, зрэагуе, вось, і так далей. Падтрымлівайце беларускае, не ведаю. Як заўсёды, я вам всем удзячна, я рада, што вы ў мяне ёсць. Ось, я спадзяюся, што далей будзе тока лепей. Ось, і далей будзе тока цікавей. Меня зовут Кацярына, гэта канал Кот-Кот. Яшчэ пачуемся, яшчэ пабачымся. Па-па!